Антыгоне Депеша. Антыгона, з мёртвымі ясна, што да жывых вазьмі мяне ў сёстры. Я таксама высока цаню пахавальны бізнес. Фэст, ры-раві, марафон «Мама мыла мёртвых». Кулачка, я раблю абходы магіл нашых люксавых сямейных маёмасцяў. Каб расцягнуць свае пальцы, як у вядзьмаркі, я брала акорды. Я спарашніла нутро, як мяхі акардыёна для лепшага гуку. Не сакрэцікі, а працу і пакаранне я раздзялю з табою. А плачам твайго брата я пакажу цэлыя лясы непахаваных трупаў. Мы прыбярэм, як толькі дзве сястры умеюць прыбраць у хаце. Касцям, што валяюцца, як шкарпэткі, бой. Бой попелу на дне каленных рэпкаў. Навошта спрачацца з мужчынам пра нямыты посуд, калі нам яшчэ чысціць гару чарапоў да бляску? Выхаваная статуямі, з паставы я сука і кабыла. Я ваданепранікальная, цэмент у слязах. Маі магілы заўважыш здалёк, бездакорныя, як дзіцячая скура. Тут гісторыя падыходзіць да канца, як фільм тытрамі магілаў, як фільм безымяннымі тытрамі масавых захаванняў. Кожная яма, кожны пагорак пад падазрэннем. Вазьмі мяне ў сёстры, Антыгона. У гэтай падазронай краіне у мяне ёсць з твару зяючая рыдлёўка.